а кривьой знішив Бог наш грех. Син знішив смерті воскрес, Єсус наш Пан каже в серцях дух. Чуй жаби на весь світ, будуть щасливі, потому что сами милосердно спознают, будут счастливые, милосердные, потому что сами милосердно спознают. Счастливые, милосердные, потому что сами милосердно спознают, будут счастливые, милосердные, потому что сами милосердно спознают. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Ласка нашого Пана Ісуса Христа, любов Бога Отця і єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. І з Духом Твоїм. Дорогі сестри і брати, сьогодні відзначаємо 15-ту звичайну неділю. Чули ми на початку Святої Мши спів «Будуть щасливі, милосердні, бо вони милосердність познають». І сьогодні Слово Боже дотичить менавіта милосердності в відносинах до тих людей, які ось побач з нами. Бог нас вчить бути милосердними. Ісус вчить нас у приповісті, яку розповідає книжнику. Так само ось кожному з нас сьогодні в цей день пригожий, без дождю. Тому користаємося цією можливістю, як ось наповнятися Богом під час цієї Евхаристії, яку целебрую в інтенції усієї нашої парафії, просячи потрібних ласкав для кожного з нас, так само за всіх наших близьких, померлих, які дійшли до вічності, просимо ласку пробивання у Божому володарстві. Так, как мы могли годно молиться, перепросим Бога за наши грехи. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я ими, думкою, словом, учинком и занятием. Моя вина, моя вина, моя великая вина. Завсёды Пану Марию, усіх ангелов і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене, для Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог Всемогутний і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе,
землі супокой, людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, дельной хвалы Твоей. Пане Боже, Богоруня небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Синяти народный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Синяйся, я Тебя грешно себе грехи и свету, смилуйся над нами, я Тебя грешно себе грехи и свету, прими моление наше, яки садишь праворучайся, смилуйся над нами. Бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иису Христе, с Духом Святым в хвале Бога Отца. Аминь. Молимся. Боже, Ты блукаючим показываешь святло Твоей правды, каб яны могли вернуться на добрую дорогу. Да поможи усім християнам откинуть тое, что суперечить їхняй веры, да імкнуться до того, до чего Ты их покликал, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання з книги Другозаконня. Моисей промовив до народа, кажучи: «Будеш слухаться голоса Пана Бога твоего, заховувати заповіді і накази ягоні, записані у гэтай книзе закону, і вернешся до Пана Бога твоего усім серцем своим і усёю душою своей. Заповедь, якую сёння даю табе, гэта ніштосьці цяжкое і недасягальнае для цябе. Яна не ў нябёсах, каб можна было сказаць, хто б узышоў для нас у неба і прынёс яе нам, каб мы паслухалі і выконвалі яе. І не за морам яна, каб вы казалі, хто б пераправіўся праз мора і прынёс яе нам, каб мы змаглі слухаць і выконваць яе. Наадварот, гэта слово вельмі блізкае да цябе, яно ў твоіх вуснах і ў тваім сэрцы, каб ты мог выконваць яго». Гэта Слово Божае. Оживе сердца, шукаючих Бога. Оживе сердца, шукаючих Бога. Я взношу до Тебе мою молитву, Пане, учась ласкавости Божа. Почуй мяне в великой своей милосердности, у правде Твоего збавления. Почуй мяне, Пане, бо щедрая милость Твоя. Глянь на мяне поводле великой добрыни своей. Оживе сердца,
шукаючих Бога. Я ж бедный покутую, та помога Твоя Божа нехай підтримає мене. Я буду славить ім'я Божає, удячним спевом буду узвеличивать Его. Оживе сердца, шукаючих Бога, убачать убогие и устешатся, и оживе сердца тих, хто шукає Бога, бо Пан слухає бедних и не погарджає вязнями своими. Оживе сердца, шукаючих Бога, Бог збавить Сион и отбудує городи Юди, и будут жить там, и отримають у спадщину Его. Это будет спадщина и потомство слуг Ягоных, и те, кто любит Тебя, Бога, поселятся там. Оживе сердца, шукаючих Бога. Читання послання святого апостола Павла до Колосянаў. Христос з'яўляецца вобразам нябачнага Бога, першародным сярод усякага стварэння, бо ў ім было створана ўсё, што на нябёсах і на зямлі, бачнае і нябачнае, ці троны, ці панаванні, ці начальствы, ці ўлады, усё праз Яго і для Яго створана. І Он ёсць раней за ўсё, і ўсё трымаецца ў ім. Ён – галава цела, гэта значыць касцёла. Ён – пачатак, першародны з мёртвых, каб ён ва ўсім меў першынство. Бо спадабалася Айцу, каб у ім жыла ўся паўната і каб праз яго прымірыць з сабою ўсё, і зямное, і нябеснае, усталяваўшы мір праз кроў ягонага крыжа. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Слово Твоє, Пане, гэта дух і життя. Ти маєш слово вічного життя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. У той час один книжник устал и, выпробовываючи Иисуса, сказал: «Наставник, что мне зрабіць, каб атрымаць у спадчыну жыццё вечнае?» Иисус отказал ему: «У законе что написано? Як читаешь?» Той сказал у отказ: «Люби Пана Бога свайго усім сэрцам твоим, усёю душою твоёю, усёю моцаю твоёю
і ўсім розумам тваім, і бліжняга свайго, як самога сябе. Езус сказаў яму: слушна ты адказаў, так рабі і будзеш жыць. Але той, жадаючы апраўдацца, сказаў Езусу: а хто мой бліжні? Адказваючы на гэта, Езус сказаў: адзін чалавек ішоў з Єрусалема ў Єрыхон і трапіў у рукі разбойнікаў, якія знялі з яго адзенне, пабілі яго і пайшлі, пакінуўшы ледзь жывога. Выпадкова нейкі святар ішоў тою дарогаю і ўбачыў яго, прайшоўшы міма. Таксама і левіт, будучы на тым месцы, падышоў, паглядзеў і прайшоў міма. А нейкі самаранін, праязджаючы, знайшоў яго і, убачыўшы, злітаваўся. Падышоў, перавязаў яму раны, паліваючы алеем і віном. Пасадзіў яго на свайго асла, прывёз у заезд і паклапаціўся аб ім. А на другі дзень, ад'язджаючы, дастаў 2 дынары, даў карчмару і сказаў яму: паклапаціся аб ім, а калі патраціш больш, я аддам табе, калі вярнуся. Хто з гэтых 3, на тваю думку, быў бліжнім таму, хто трапіў у рукі разбойнікаў? Ён сказаў: той, хто паступіў з ім міласэрна. Тады Езус сказаў яму: ідзі і ты рабі таксама. Гэта слова Пана. Присядьте на хвилинку. Ідзі і ты рабі таксама. Сённяшняе Евангелие заканчивается менавіта гэтымі словамі. Дарагія сёстры і браты, з аднаго боку ведаем гэтае Евангелие, напэўна, не першы раз яго чуем і, магчыма, што чыталі у Святым Пісанні пра гэтую прыпавесць, якую Езус распавёў кніжніку, які хацеў выпрабаваць яго. І думаю, што гэты дыялог Езуса з кніжнікам, ён можа шмат чаму нас навучыць сёння таксама. Канешне, мы можам быць тымі людзьмі, хто спачувае таму, каго пабілі, можам быць тымі людзьмі, хто крытычна ацэньвае тых, хто прайшоў міма, не дапамогшы гэтаму чалавеку, які быў пабіты, раздзеты і пакінуты голым пры дарозе з гэтай прыпавесці. Можам таксама разважаць пра тое, чаму гэты кніжнік пытаўся Езуса, што трэба зрабіць, каб атрымаць у спадчыну жыццё вечнае. Думаю, што гэтае пытанне, пытанне вельмі такое фундаментальнае, бо мы таксама можам сябе пытацца, можам на малітве таксама пытацца Бога, што рабіць, каб атрымаць у спадчыну жыццё вечнае. Маем свядомасць, што жыццё чалавека тут на зямлі, яно дастаткова кароткае. Міма таго, што можа трываць і 80, 90, і нават 100 гадоў, ўсё ж такі тыя, хто пражыў больш, чым я, могуць сказаць, што яно кароткае. І то сапраўды вельмі хутка прамінае. І чым чалавек старэйшы, чым сталейшы, тым гэты час хутчэй бяжыць. І ў гэтым дыялогу Езуса з кніжнікам Езус вядзе сябе так, як сапраўдны юдэй, сапраўдны жыд. Таму што калі атрымоўвае пытанне, задае таксама пытанне, адказвае пытаннем на пытанне, кажучы, што ў законе напісана. І гэты юдэй, гэты кніжнік адказвае: любі Пана Бога свайго ўсім сэрцам, усім розумам, усёй душою, а бліжняга як самого сябе. І з аднаго боку, мы таксама ведаем гэта, мы ведаем, што гэта найважнейшая запаведь любові, пра якую Езус неаднаразова паўтараў і вучыў таксама: любі Бога, любі бліжняга. То аднак мяне заўсёды насцярожвалі словы, якія пазней кажа кніжнік,
адказаўшы вось на гэтае пытанне Езуса, што ў законе напісана. Ён кажа, евангеліст Лука гаворыць такія словы: «Але той, жадаючы апраўдацца, сказаў Езусу: а хто мой бліжні?» Жадаючы апраўдацца. Чаму ён жадаў апраўдацца? Як вы думаеце? Чаму ён жадаў апраўдацца? Ён ведаў закон, ведаў запаведзі, да? Іх расказаў на памяць, да? Але жадаў апраўдацца. Я думаю, што таму, што ён быў тэарэтыкам. Таму што ён, распавядаючы пра гэтую запаведзь любові, адказваючы на пытанне Езуса пра тое, што напісана ў законе, быў тэарэтыкам. Значыць, разумеў, ведаў, але не выконваў, але не рабіў. І успамінаецца мне ў сувязі з гэтым, зараз, калі сядзеў, слухаў слова, можа, і вам вядомая таксама, можа, такая казка, не памятаю, мне здаецца, тата мой распавядаў мне, я, можа, пазней дзесьці чытаў, вось пра бацьку і сына. Як бацька быў кавалём, а сын хацеў таксама навучыцца стаць кавалём. І вось калі сын просіць бацьку: тата, навучы мяне быць кавалём. Ну і бацька кажа: ну, вучыся. Ну і сына пасадзіў там у кошык дзесьці там высока, каб той назіраў, як бацька там куе, да? Вось, ну і бацька там працаваў, там, не знаю, тыдзень, два, можа, месяц. Ну і гэты сын глядзеў, ну і ўжо вылез з гэтага кошыка і кажа: тата, ну давай я табе касу зраблю, выкую. Ну і пачаў каваць, ну і нічого не атрымалася. Вось пазней кажа: не, тата, касу не змагу, давай сякеру табе выкую. Ну, каваў, і сякера не атрымалася. Ну і пазней кажа: тата, давай я табе пшык зраблю. Нагрэў жалеза, усунуў ваду. Пшык, да? Вось такая тэорыя, бачыце, што не заўсёды, таксама і ў жыцці хрысціяніна, тэорыя пакрываецца з практыкай. Што не хопіць ведаць тое, як павінна быць. Трэба яшчэ гэта выконваць. І думаю, што мы, як хрысціяне, пакліканы у першую чаргу да таго, каб быць вось практыкамі, ведаючы слова, каб мы былі спецыялістамі у выкананні гэтага слова. Ведаем таксама, што маладому спецыялісту звычайна складана устроіцца на работу, да? Таму што ўсе працадаўцы звычайна глядзяць на што? На стаж, да? Колькі ён працаваў у сваёй прафесіі, да? І калі не працаваў, то значыць ён толькі тэарэтык, да? Вядома, што тэарэтык можа быць практыкам, да, з часам, калі ён практыкуе тое, што робіць, не ведаю, хірург, які закончыў навучанне, да, становіцца практыкам тады, калі там год, 2, 3, 5, 10 працуе ў сваёй сферы, да, тады ён можа называцца прафесіяналам, да, калі ён сумленна выконвае свае абавязкі. І таксама з жыццём хрысціянскім. Зноў жа, мы пакліканы да таго, каб быць спецыялістамі, прафесіяналамі ў выкананні Божага Слова. Бо інакш будзем падобнымі да гэтага кніжніка. І вось гэтая прыпавесць, якую чуем у сённяшнім Евангеліі, дзе Езус распавядае, разумеючы гэтую сітуацыю кніжніка, што ён толькі тэарэтык, ён распавядае прыпавесць пра міласэрнага самараніна, да? І вось бачым, што чалавека, якога пакрыўдзілі, які ляжаў пры дарозе, да яго падыходзілі розныя людзі, святар, левіт, і прайшлі міма. І думаю, што мы сёння таксама маем магчымасць такую уявіць сабе гэтую сітуацыю і дзесьці так у думках стаць каля гэтага чалавека, пашкадаванага, які ляжыць там дзесьці пры дарозе, і паглядзець на тых людзей, якія падходзяць да яго.
у думках уявіць сабе вось гэтую сітуацыю. Часта уяўленне нам вельмі шмат дапамагае. Таксама, каб мы вось засяродзіліся на тым, што Езус нам хоча сёння сказаць, як хоча прамовіць да нашых сэрцаў. І задумаліся і запыталі сябе, вось да каго мы падобныя у гэтай вось сітуацыі. Канкрэтна вось гэтай сітуацыі, пра якую Езус апавядае, як бы мы паступілі, якім чынам мы бы сябе павялі як хрысціяне. Альбо таксама зноў жа ад гэтага адштурхоўваючыся, можна перакласці гэта на шматлікія сітуацыі з нашага жыцця. Можа, падобнай сітуацыі мы ніколі не мелі і не будзем мець у сваім жыцці, такой, пра якую распавядае Езус. Але мы можам быць сведкамі шматлікіх іншых сітуацый. Іншых сітуацый, дзе тыя людзі, якія ж побач з намі, патрабуюць нейкай дапамогі, падтрымкі, усмешкі, добрага слова, яшчэ нечага, і часам нам не хапае сілаў, не хапае вось гэтай практыкі Божага слова да таго, каб вось дапамагчы. Нам прасцей прайсці міма, нам прасцей не заўважыць, нам прасцей закрыць вочы, чым дапамагчы. Я думаю, што вось варта сённяшняе слова слухаючы зрабіць такі вось рахунак сумлення невялічкі для таго, каб запытацца сябе, дзе я мог, а не зрабіў, дзе я застаўся толькі тэарэтыкам, ведаючы, што я хрысціянін, ведаючы запаведзі, ведаючы навуку касцёла, ведаючы хрысціянскія каштоўнасці, дзе я застаўся толькі тэарэтыкам. Так ці так, прайшоў міма, можа нават яшчэ ножкай там падпіхнуў. Таксама такія гісторыі бываюць. І я думаю, што Езус сёння хоча нас навучыць таго, каб мы вось сур'ёзна ўзялі гэтыя словы, якія ён сказаў вось гэтаму кніжніку. Ідзі і ты рабі таксама. Яму не проста было сказаць, што той паступіў міласэрна, хто дапамог, таму што самаране яны жылі ў варожасці з юдэямі, яны ненавідзелі адзін другога. Езус у гэтай прыпавесці паказвае, што менавіта вось гэты чалавек, которага ты ненавідзіш, которага ты ўжо ацаніў, спарадкаваў у сваім розуме, то ён менавіта быў міласэрным. Ён менавіта той быў тым, хто паступіў міласэрна. І вось такім чынам слова Езуса ставіць вось гэтага чалавека кніжніка ў праўдзе і ставіць таксама кожнага з нас у праўдзе, каб мы вось слухаючы слова былі яго спецыялістамі, былі прафесіяналамі, каб мы вучыліся, так як Езус заахвочвае нас сёння, ісці і рабіць таксама. Амин. Вызнаем нашу веру в одиного Бога, Отца Всемогутнего, Створителя неба и земли, важного и неважного, Бога Иисуса Христа, Сына Божьего, единородного, за Отца народженного и радущими веками, Бога светлого светла, Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, от Его сталось, и Он для нас людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловившего Духа Святого, Девы Марии, не ставшая человеком, приживанный так само на нас, при Понском Пилате, был замучен и не похован, и на третий день воскрес, по Писанию, и взошел на небо. Праворушается, и снова прийти в хвале, судить живых и померлых, и Его владарств не будет конца. Верую в Духа Святого, Пана и Животворца, який за Отца и Сына походит, якому разом за Отцом и Сыном, жить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков,
веру в один святый католический и апостольский костел, вызнаю один пост для отпущения грехов и чекаю воскресения и життя вічного в будучому світі. Да Бога Отца, якому мы вызнали нашу веру, с довером узнесем супольные молитвы и просьбы. Молимся за святы касцёл, каб ён аддана паказваў свету сапраўдны сэнс Христовага вучэння. Цябе просім. Молимся за святога Айца, а таксама за ўсіх біскупаў і прэзбітараў, каб Бог асвячаў і ўмацоўваў іх у абвяшчэнні Євангелля. Цябе просім. Молимся за кіраўнікоў дзяржаў, каб яны мудра вырашалі існуючыя палітычныя і эканамічныя праблемы. Цябе просім. Молимся за тых, хто не прымае Хрыста, каб яны паверылі ў Яго і знайшлі ў ягоным вучэнні адказы на пытанні, якія іх непакояць. Цябе просім. Молимся за тых, хто апынуўся ў цяжкім матэрыяльным ці духоўным становішчы, каб яны атрымалі добразычлівую і бескарыслівую дапамогу ад родных і сяброў. Цябе просім. Молимся аб здароўі і Божым благаслаўленні апецы Маці Божай для Паўла, Рэгіны, Паўла, Ванды і Юрыя. Цябе просім. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай найсвяцейшай ахвяры, каб сённяшняя сустрэча з Христом напоўніла нас радасцю і спакоем. Цябе просім. Просим Тебе, Пане, выслухай наши молитвы и наполни нас дарами Твоей безмежной любови. Праз Христа, Пана нашего. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Милосердный Боже, глянь ласкаво на дары своего костела, перамяни их у духовный посилок для Твоих верных, каб прымаючы яго яны ўзрасталі ў святасці праз Христа, Пана нашага. Пан з вами. Угору серце. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа, Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці,
а праз сваё ж мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинах, благословенный Той, кто приходит у имя Бога. Хосанна на вышинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога праз Христа, просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёй нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем свет Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чекаем Твоего преступления. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, так як нас навучыў Езус Христус. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня,
Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго. І будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана, няхай заўсёды будзе з вами. Перадайце бліжняму знак супакою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Шчаслівыя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа. Хто спажывае цела маё і п'е кроў маю, трывае ўва мне, а я ў ім.
Молимся. Умацаваныя Тваімі дарамі, просім Цябе, Божа, каб, дзякуючы ўдзелу ў гэтым сакраменце, у нас узрастаў плён збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Прысядьце яшчэ на хвілінку, паслухайце аб'явы на наступны тыдзень. Шчыра дзякуй вам за кожную малітву, ахвяру, дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Дзякуй тым, хто на гэтым тыдні прыбіраў у касцёле, дапамагаў касіць вакол яго. Яшчэ ёсць што касіць. Трошкі і звонку, внутры больш-менш пакасілі. Але калі хтосьці мае час, магчымасць, то запрашаем. Няхай за кожнае дабро узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак. На гэтым тыдні адзначаем у аўторак 15 ліпеня свята святога Бонавентуры, біскупа і доктара касцёла. У сераду 16 ліпеня ўспамін Найсвяцейшай Панны Марыі з гары Кармель. У Гудагаі гэта адпустовая ўрачыстасць у гонар Маці Божай Шкаплернай. Таму, калі хто хацеў бы паехаць сюды, яшчэ ёсць хіба месцы. Ёсць яшчэ месцы? Да, яшчэ ёсць месцы. Паехаць аўтобусам у пілігрымку такую наступную нядзелю. Выезд у 8:30 на раніцы з паркоўкі каля светафора. Кошт паездкі 20 рублёў і запісацца можна ў касцёльнай краме. Сёння пасля святой імшы ў 12 гадзін у нашым касцёле адбудзецца адкрыццё выставы «Сярэднявечныя касцёлы Славакіі». Бачым гэтую выставу, можна так трошкі пачытаць, даўжэй, прайсціся, паглядзець. Калісьці, можа, будзе нагода туды паехаць камусьці. Таму гэта таксама магчымасць трошкі так акунуцца у гісторыю сярэднявечча яшчэ адной славянскай краіны, якой з'яўляецца Славакія. І пасля святой імшы ў 12 гадзін будзе такое афіцыйнае адкрыццё. Будуць прадстаўнікі пасольства, дыпламатычнай службы Славакіі ў нашай краіне. Таму гэтая выстава будзе ў нас таксама да 3 жніўня гэтага года. Таму, хто сёння не паспее, яшчэ можа паспець пазней. Таму так. Сёння няма дажджу, таму дзякуем Богу за прыгожую пагоду. Старайцеся знайсці час для сябе, для адпачынку, для сваіх блізкіх. Учыцеся быць не тэарэтыкамі хрысціянскага жыцця, толькі практыкамі, каб не толькі рабіць пшык, але яшчэ таксама быць міласэрнымі спецыялістамі ад міласэрнасці Божай. А зараз прыміце Божае благаслаўленне. Яшчэ хацеў сказаць, што наша творчасць тут нашых дзяцей ёсць таксама. Гэтую выставу можна таксама наведаць і паглядзець. Закончыліся рэкалекцыі нашых рыцараў святога Францішка, якія мелі месца на мінулым тыдні, таму тут можна таксама паглядзець. Пан з вамі. І з духам тваім. Няхай вас благословіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амен. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, беражы нас змаганні, супраць спакусаў і пастка злога тука, будзь нам абаронен. По свете. Свайго Сына Бог подаровал, святому Богу честь
серцем псаль спявай,